З усіх куткоў у Гомель прыбылі некалькі соцень удзельнікаў рэспубліканскага свята «Маладзёжная сталіца 2025». Гэта лідары грамадскіх аб'яднанняў, пераможцы творчых конкурсаў, валанцёры, інаватары і іншыя маладыя актывісты. Сярод адметных падзей экскурсіі на знакавыя прадпрыемствы, адно з іх «Гомсельмаш». Удзельнікі на свае вочы ўбачылі, як робяць знакамітыя камбайны і ўвогуле працуе прамысловая лінія аднаго з машынабудаўнічых гігантаў краіны. Это очень масштабно. Увидеть и потрогать комбайны вживую. Раньше их видел на поле, ну и где-то на картинках, а тут прям перед собой все щупать, посмотреть, как это собирается. Это многого стоит. Очень классно показали, как работает техника, как ее производят, куда экспортируют, как продают. В общем, все рассказали, все показали, очень интересно. У выставачным павільёне прадпрыемства наведвальнікі пазнаёміліся з сельскагаспадарчай тэхнікай. Падчас экскурсіі ўсіх чакаў сюрпрыз. Адзін з камбайнаў завёўся, і з яго пасыпаліся цукеркі. Было очень неожиданно. Мы ожидали, что будет какой-то сюрприз, когда завелась техника, но конфет мы не ожидали. Да, это было очень неожиданно на самом деле и приятно. Наступная кропка праграмы – мемарыяльны комплекс «Партызанская крынічка». Тут адбылося знаёмства з гістарычным мінулым гомельскай зямлі. Удзельнікі даведаліся аб лёсе Гомельшчыны ў часы Вялікай айчыннай вайны, аб гераічным подзвігу беларускага народа і аб тых, хто набліжаў перамогу. Впечатлила сама экспозиция, можно сказать, это музей под открытым небом, что люди, которые также своими руками это делали, для того, чтобы история сохранялась, для того, чтобы дальше поколения наши будущие видели, что это далось не таким простым путем. Падчас мерапрыемства удзельнікі фестывалю пакінулі пра сябе добры напамін. У год святкавання 80-годдзя вялікай перамогі яны высадзілі на тэрыторыі партызанскай крынічкі сімвалічныя 80 бяроз. Праз некалькі гадоў тут будзе прыгожая алея. Молодежь всей Беларуси оставили частичку себя, частичку своей памяти, след, наверное, каждой области. Поэтому теперь, так как у меня есть ребенок, я с удовольствием приехала бы сюда еще раз, подошла бы и показала, что вот данную березку посадила мама. Фестываль стаў не толькі яскравай падзеяй, але і выдатнай пляцоўкай для знаёмстваў, абмену вопытам і ідэямі. Паводле статыстыкі, кожны пяты жыхар Гомеля прадстаўнік моладзі. Таму не выпадкова, што менавіта горад над Сожам стаў маладзёжнай сталіцай 2025. Александр Лупіненко, Сергей Колосей, телерадиокомпания «Гомель».